мясцовасці. У краіне гэта першая навагодняя прыгажуня, у ілюмінацыі якой прымянілі піксельныя тэхналогіі. Урачысты старт калядным і навагоднім мерапрыемствам дадзены. Вясёлыя забавы, масавыя гулянні і карагоды з Дзедам Марозам і Снягуркай узнялі настрой гамельчан. На сцэне для дзяцей і дарослых разгарнулася казачнае прадстаўленне з удзелам казачных герояў. Волата і яго каня Юлія, Васілісы Прыгожай, а таксама двух сімвалаў адыходзячага года і будучага – сабакі і свінні. Первая ёлка нашага сыночка, ну вот, когда мы пришли в город, и столько впечатлений, такие яркие огни, а иллюминация вообще сегодня волшебная. На площади так само шмат новых святочных фигур и конструкций. Побач с новогодней прыгажуней почал працу святочный кермаш, где гамельчане и гости города могут почаставаться горячими напоями и присмаками.